хто кідае за краты нявінных беларусаў. Гэта робяць канкрэтныя асобы, якія пагадзіліся пайсці на угоду з сумленнем. В вашай увазе суддзя Бубенчык Дмітрый Віталевіч, 1985 года нараджэння, прапісаны ў горадзе над Нёмнам. Працуе ў гарадскім абласным судзе. 25 сакавіка 2021 года у горадні ў сваім доме быў затрыманы журналіст і актывіст польскай нацыянальнай меншасці Анджэй Пачобут. Грамадзянін Бубенчык асудзіў Пачобута з надуманых прычынаў на 8 гадоў калоніі. Палітвязень мае сур'ёзныя праблемы са здароўем, але яго кінулі ў штрафны ізалятар без неабходных лекаў, пазбавілі спатканняў, блакуюць перапіску ды не пускаюць адваката. Анджэй Пачобут – не адзіная ахвяра правасуддзя ў выкананні Бубенчыка. Палітычнымі рэпрэсіямі Дмітрый Віталевіч займаецца з 2014 года. Агулам гэты служка рэжыму вынес палітычных выракаў больш чым на 48 гадоў калоніі. Паводле артыкулу 392 Крымінальнага кодэксу, у Новай Беларусі Бубенчыку Дмітрыю Віталевічу пагражае да 10 гадоў турмы за заведама неправасудны вырак. Дзеянні суддзі – гэта злачынства супраць чалавецтва паводле міжнароднага права. Таму схавацца не атрымаецца. Памятайма пра палітычных вязняў.